Евангелле паводле Мацвея. Езус прапанаваў народу такую прыпавесць. Валадарства небеснае, падобнае да гарчычнага зерня, якое ўзяў чалавек і пасеяў на полі сваім. Хоць яно меншае за ўсялякае насенне, калі вырасце, бывае вышэйшым за іншыя расліны і становіцца дрэвам, так што прылятаюць птушкі небесныя і гняздзяцца ў галінах яго. Іншую прыпавесць прапанаваў ім. Валадарства небеснае падобнае да закваскі, якую жанчына ўзяла і паклала ў 3 меры мукі, аж усё укісла. Усё гэтае Езус гаварыў народу прыпавесцямі, і без прыпавесці не казаў ім, каб збылося сказанае прарокам. Адкрыю ў прыпавесцях вусны мае, раскажу утоенае ад стварэння свету.